У Гомеля урачыста запалілі галоўную ёлку в области. У першыню ў краіне у ілюмінацыі зялёнай прыгажуні выкарысталі піксельныя тэхналогіі. У святочную атмасферу акунулася Яўгенія Кухаронак. У чаканні цуду гамельчане і госці горада сабраліся каля галоўнай ёлкі рэгіёна. Свята пачалося з тэатралізаванага дзеяння з удзелам казачных герояў і Дзеда Мароза са Снягуркай. Галоўная ёлка в области вышынёй у 32 метры. Яе ўпрыгожваюць 120 гірлянд, а 60 тысяч пікселяў складаюць светлавую сетку. На верхавіне віфлеемская зорка. Это первая ёлка нашего сыночка. Ну вот, когда мы пришли в город, и столько впечатлений, такие яркие огни, а иллюминация вообще сегодня волшебная. Мы очень рады, что пришли, и папа смог приехать с работы. С аднаго боку ад навагодняй прыгажуні светлавыя фігуркі, знаку задыяку, балерыны і вялікі ёлачны шар. З іншага навінкі – 5 арак з карункавым арнаментам, арт-кампазіцыя арэлі і вялікая лічба 2019. Вакол галоўнай ёлкі яшчэ 60 невялікіх ялінак, каля якіх размясціліся сімвалы адыходзячага года і надыходзячага. З Новым годам! Счастья, здоровья і всего самого найлучшего в жизни! Великолепно год прошел. Проводить 2018 год рыхтуется так само Янка и Янина, самоедские лайки. Яны допомогли Деду Морозу со Снягуркой запалить елку и протягнули свято за фотосессией с маленькими гамельчанами. Евгения Кухаронок, Сергей Лукашук, телерадиокомпания «Гомель».